Усім прывітанне, гэта TikTok, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў пагружаюцца разам з вами у стракаты свет беларускага TikToka на Еўрарадыё. Все так. Сёння пагрузімся на самае дно. Так? Адказваю. Ты думаешь? А я вось так думаю, што наадварот мы будзем такімі трошкі мілымі, цёплымі. Не, ну будзе адзін персанаж, які будзе несці адборную дзічыну. Але збольшага ўсё будзе файненька. Да. А пачынаем з відэа, якое, ў прынцыпе, дасць настрой усёй нашай сённяшняй праграме. Відэа з леса, птушачкі, дрэвы, кусты, але ёсць адзін нюанс. Як звычайна у Беларусі ёсць адзін нюанс. І вы ўсе ведаеце гэты нюанс. Если я был бы президентом, я разрешил бы людям в лесу брать вот такие поваленные деревья. Каким образом? Кусочками по 40, по 50 сантиметров. Прицепчик положили, снял на видео, например, до и после. Прицепчик, например, мотоблоком вывез, остановили, показал, все. И проблема частично решалась бы. И лесные хозяйства зачесались бы. Но без вмешательства президента вряд ли эта проблема решится. Что як думаешь, Алексей, хоть какая-нибудь проблема ввогуле вырашыцца без умешальніцтва президента? Ці нават ужо у Беларусі гэта, відаць, вельмі складана. Паваленае дрэва з лесу. Вы настолькі, бачыш, людзей прызвычаілі да таго, што хтосьці за іх павінен штосьці вырашаць. Вырашыць, да. Вот без дазволу ні-ні. Пры этом, 100 гадоў хадзіў у лес з намётам, з сябрамі, там, у паходы, бярэш гэты сухастой, то валіш сам, як бы... Распальваеш вогнішча, спальваеш яго там. Вось, і ніякага прэзідэнта, як бы дазвола і всего астатняга. Ніякі прэзідэнт не прыйшоў, не распаліў вогнішча, не расставіў намёт, не прыгатаваў шашлык. Мы кожны дзень думалі, а можна тут вот распаліць вогнішча без дазволу прэзідэнта? Карацей, сябры, беларускі клімат з дазволу прэзідэнта. Паша, а што б ты зрабіў, калі б стаў прэзідэнтам? Все б дазволіў. Все б дазволіў? Все б адразу. Всім все адразу. Всё, да. І каб кожны быў шчаслівы і здаровы, багаты. Да. І умыты. І умыты. Як кажуць у адным тут серыяле. Добра. Я вот радуюся з таго, што не ўсё робіцца з дазволу прэзідэнта, а нешта так увогуле робіцца само сабой. Так, вот давай паглядзім, напрыклад, так бы мовіць, сюжэт пра рынак у Альшанах. Альшаны, гэта ж велізарная вёска на 8 000 чалавек. Велізарны парнік. Гурковая сталіца Беларусі. Не Шклоў, дзе стаіць помнік гурку, а Альшаны. Дзе стаіць помнік трускаўцы. Да? Я не ведаю. Мне здаецца, у Лунінцы мусіць стаяць помнік трускаўцы. І Максу Каржу. Ну, это потым. А цяпер пераносімся на рынок у великую вёску Альшаны. Нахожусь я в Альшанах. Приехал тут, я обычно затариваюсь овощами, там, фруктами. И здесь какая интересная ситуация. Я приезжаю, тут никого нету. Висят телефоны. Мне, я звоню, говорю, так и так, хочу у вас купить кукурузу. Он мне говорит, дружище, говорит, типа, меня нету, хочешь, возьми сам, возьми коробку. Он мне сказал, где находятся весы. Я взвесил. Я ему по телефону сказал, сколько у меня вышло, 24,80. Вот. Он посчитал и говорит, закинь мне денежку, там в коробке будет лежать блокнотик, туда закинешь денежку. То есть, все, я все сделал. Вы представляете, насколько все на доверии? Вообще, я не знаю, я говорю, это отдельная страна. Вот. Все, я сейчас весы выключаю, тут выключил. Потому что он мне говорит, все, сам взвесь, все, и забирай, едь. Класс. Класс же, слухай, мне такое адчуванне, што як быццам бы вось як у паўночных краінах, у Норвегіі, у Швецыі, як у Еўропе, все як у нармальнай Еўропе. Акурат. Едзеш, там стаіць гэты бокс гародніны, набрал, нешта паклаў тут в скрыначку. Але ён бачыш, што кажа, краіна ў краіне.
кажа, то бок это ён не паўсюль такое Толькі ў сустракае. Ольшанах. Толькі ў Альшанах, як бы все на даверы. Магчыма, таму што там жа хрысціяне, там вялікая хрысціянская пратэстанцкая абшчына. як это абшчына сказаць, хацеў сказаць дыяспора, але Дыяспора. пратэстанцкая абшчына і сапраўды там прынята, я так думаю, давяраць і не падманваць, таму што это грэх. Ну вось. Вот. Вось бярыце прыклад, сябры. Да, 24,80. Без прэзідэнта. Колькі ён набраў кукурузы, цікава, на 24,80? Ты да халеры кукурузы. Ну, можа, мог у яго там... А мог бы, ведаеш, што едзеш, А мог бы па полю. спыніцца побач з полем, пайсці Ну, надраць гэтай кукурузы. Ты бачыш сваім Скрыню. прыкладам, бачыш. Вот, але грэх, сябры, грэх, не трэба так рабіць. Ну что, застанемся ў вёсцы? Да, і ведаеш, што Алексей казалі, хорошо в деревне летом. Просыпаешься с рассветом. Так? Да, і наступная гераіня відоса з TikTok, яна быццам бы абвяргае гэтую вось народную мудрасць Так. про вёску і лета. Ну-ка, давайте паглядзім. Давайте. Ой, задолбал ты огород. Обрыдло это зелью. Надоели ты свиньи. Провалятся ты куры. Курочки. Коли уже нажрутся гэтыя кролики. Коли уже кончатся гэтыя закатки. Коли отцвете уже гэты надворок. Надворок классное слово, згодна з тобой. О, а вось і свінні другі раз у Ой, кадры як з'явілись. добра ў Курочки, вёсцы. Всё сваё, ні на што б не прамяняла. Все ж таки вот наше жыццё, яно саткана з парадоксаў і супярэчнасцяў. І вот з аднаго боку вот Цяжка. А з іншага все сваё, і бульбачка, і шкварачкі, і сала там, і памідорчыкі з гуркамі. Недавно так само. І на падворку. Памідоры паспрабаваў свае. Вось не з крамы вось гэтыя, которые зроблены так. Ты вырасціў памідоры? Не я, но мне пачаставалі. Так. Ёсць розніца, да? Неба і зямля. Неба і зямля, ну, вядома. О, ясна. А ведаеш, а солькай, а з перчыкам. Ну, ведаеш, трэба Беларусі развіваць гэты бренд. Вот натуральнае, сваё. Біо. І ніякіх самалёты не лётаюць. Як бы цягнікі, ну, толькі мясцовыя, да? Чарнобыльская зона. Можна адпачыць ад інтэрнэт адключым, все нормально, будзеш адпачываць. Вот, это digital detox, да. Вось, і вот все, вось гэта вось сваё на вёсцы. Мне здаецца, што это цып-цып-цып мусіць быць цяпер нацыянальным брэндам. Вось, выдатна. Не, ну я табе скажу, здараецца, што на вёску прыходзіць горад так нормально. Несе з сабой сваю гарадскую цывілізацыю, я б сказаў. Што ты маеш на увазе? Ну вот не все ж ты можаш вырасціць на падворку. Напрыклад, марозіва ты не вырасціш на падворку. Чаму? Ну, чаму, глядзі, калі ты малако ну і замарозіў, узбіў вяршкі, ну я просто ніводного разу не гатаваў. Але ну это трэба прыгатаваць. Трэба реально замарочваць. А то бок яна там не замарочвалася. Ну замарочвалася, ладно. Свінням задай там, да, яшчэ кароўка, калі... Хлеб можна вырасціць. Ну вось, ладно. Ну, але слухай, прыязджае аўталаўка, так, вядома, прыязджае, асабліва для маладых. І вось як выглядаюць сучасныя, самыя такія лухары. Я просто ашалеў, калі ўбачыў. Ну, давайте паглядзім. Вось яна. І адразу, як, ведаеш, это Кока-Кола, да? Святак нам прыходзіць. І вось тут аўталаўка. Але, слухай, ад вядомага бренда. Так, даволі вялікая. Ты паглядзі, што? Але так, мяне... Што такое аўталаўка ў нашай рэальнасці, ў нашым уяўленні? З багажніка. Хлебавоз, да, і ты такі падходзіш, мне там то-то-то, і тебе адгружае вот все. Тут лядоўні, тут прылаўкі, тут все, што... Гуркі ў вёску прывезлі. Гуркі, памідоры. Ну ладно, колбасу, добра, пельмені. Не, ну вось, ты, конечно, маеш рацыю, што пельмені таксама можна як бы... Прыгатаваць нормально. Злепіць самім, але, ну, все ж таки. Пюре. Ну, карацей. Не, ну, слухайце, гэта, конечно, цудоўна. Все ж таки, да чаго дайшоў прагрэс? Да.
конечно, думаю, что не паўсюль ездзіць, на жаль, такія Адна аўталаўкі. толькі на ўсю краіну, напэўна, яна курсуе. Да? Каб пра яе здымалі Вось. тиктоки про тое, як все у Беларусі добра, як ачысцілася краіна. Краіна ачысцілася? Ну, бачыш. Карона не упадзе у аўтараў гэтых тиктокаў, я так думаю. Ну, вось ведаеш, для каго яшчэ аўталаўка можа спатрэбіцца? Вырашыць нешта, вырашыць да, нейкія пытанні. Вось студэнтам, а дакладней выпускнікам, якія прыехалі ў вёску на адпрацоўку. Ну, ты ў горадзе адвучыўся там, Так. у нейкім каледжы ці дзе? Універсітэце, можна. Універсітэце прыязджаеш на адпрацоўку, і там цябе чакае іншы Праца. свет. Там цябе чакае Праца, безумоўна, Праца. праца, але і іншая. Але не будзеш ты займацца Умовы. гародам, таму трэба будзе кудысьці хадзіць. Ну да, калі ты 8 гадзінаў працуеш, то можаш хіба там На рэчку. расаду На расаду. якую-небудзь на падваконні вось пасля ўкапаць. Ну, але ты трапляеш у іншы свет, і давайте паглядзім, у які ж свет трапляюць вось гэтыя прапануюць, спецыялісты на адпрацоўках. Сейчас покажу вам жилье, которое предоставили молодым специалистам, Ну, такой приехавшим домик. по Не распределению беды. работы Бач, трактористами. трактор. Входим, на входе встречают нас два Зранка. оленя. Из этого тамбура попадаем сразу на кухню, где есть газовая плита, Как запущено всё. электрочайник, Хоть бы где помыли помыть плиту посуду, микроволновка, холодильник, место, где покушать. Ванная комната, в которой имеется даже стиральная машина. Есть водопровод, но воды горячей нету. Слабонервно не смотреть, это санузел. Бляха. Теперь покажу вам Ну. комнату, которую предоставили на 2 человек. Так. Кровать, которую нам достала, к сожалению, поломанная, но нам обещали ее починить. Вторая Конечно. комната намного меньше, там тахта, стол и висит какой-то шкаф. В таких условиях От минулых пацанам придется жить этих целый сам. год, так как отработка в Беларуси обязательная после колледжа. А вы А бы вы смогли молодые жить в таких трактористы, я так условиях? разумею. И как вам такое А жилье? это мамка прыехала з імі, напэўна? Не, это некая дзяўчына, мне здаецца, прыехала, у яе такі голас Ну это, напэўна, Малады. нам гаворыць, нам з нашай сыначкай, напэўна. Может быть. Я тебе скажу, что в комментариях, конечно, Ёсць веер, просто так? портал у пекла открылся. Там Да-да. два меркавання. Першае меркаванне такое: ну так руки ж ёсць у хлопцаў, Ну, давайте пачыняць, блядь. почистите генеральную Пачыняць, уборку, там все. Ну и другі, конечно, типа, як там можна жыць перад тым, як такое жыллё, давайте трэба ж яго ў парадак прывесці. Ну, Да так. вас прыехалі там людзі з адукацыяй нейкія працаваць. Мгм. Вот, а вы вот так вот. І што важна яшчэ, аўтарка відэа пакінула наступны каментар. У мяне вельмі добрыя навіны, піша. Мгм. У сувязі з тым, што відэа завірусілася і яго ўбачыла кіраўніцтва, пацанам прывезлі новыя ложкі з матрасамі, арганізавалі ўборку памяшкання і вот што самае прикольнае для мяне, і чакаюць камісію з Мінска. А хто ўзначальвае гэту Вяртаемся камісію? да пачатку нашай Мгм. праграмы, конечно. Вот чаму нічога вот без Без камісіі з Мінска. камісіі з Мінска нельга вот нормально адразу, да? А вот толькі праз відэа, калі завірусіцца, і камісію з Мінска, конечно, там узначальвае камісар. Ведаеш, камісію же мусіць узначальваць камісар. Камісар. Потому что это камісар, Чырвоны. кіраўнік камісіі. Не, я могу помыляться, но мне здаецца. Так, карацей, і ўжо фотка была з новымі ложкамі, реально. Цудоўна. Вот. Ну, Так що бачыце, як сіла Ты не тиктоку. верил, ты не Вось, верил, коли вось. глядели видос, вось. сказал, ага. Вот, а вот силы ТикТока привезли. Я магу распавесці Ложка гісторыю пра сваё размеркаванне, Так, которое так. не адбылося Вау. у выніку. Але вось это ж ведаеце, як праходзіць працэс размеркавання, вас запрашаюць аўдыторыю, сядзіць камісія таксама. Яны такі, ну что там? Я кажу, ну у меня вот ёсць запрашэнне на працу з Менску, все. Они такі паглядзелі, не, давай, куды там, дзе там патрэбна? В мосты поедешь. В мосты. Наводить мосты. Якая у тебя прописка? Я кажу, город Менск. Они такие, ну, добра, ідзі па сваёй Ладно, заяве. все ж таки ідзі па сваёй В масты не заявцы, да? пойдешь. Відаць, Ясно. там нават такога жылля для мяне ў мастах не было. Поглядели на тебя и такие, Вядома. это столичная Гэта фифа. сталічная штучка в Да. мастах не прыжывецца. прыжывецца. Не. Ось, ну тут, як мы бачым, разлік быў нейкі іншы, але магчыма, што з
удзелам мясцовага кіраўніцтва і камісіі з Мінска ўсё ж таки гэтыя хлопцы там атрымаюць нейкія умовы і можам за іх толькі парадавацца. Цікава потым толькі будзе паглядзець, ува што ператворыцца гэта жыллё праз год. Ну, ведаеш, што я думаю дакладна, што галадаць гэтыя трактарысты маладыя не будуць. Вёску ўсё ж сваё. Бо у прапаганды у беларускай з'явілася новая нагода для гонару, для... Якая вот, ж? вот, як у нас Што, Беларусі ніхто не галадае? У Беларусі, прыкінь, не галадаюць. Цяпер мясцовым жыхарам, беларусам прадаецца з тэлевізара... Всё так настолькі кепска? Вось гэта, да? Раней, типа, не было вайны, да? А цяпер, ну так... Не галадаем жа. Акурат вось на гэты конт я бачыў відэа недавно, калі чыноўніца з міністэрства здароўя казала пра тое, што ў Беларусі павялічылася колькасць людзей з надвагай і з лішняй вагой. Ну, як там падавалі? Гэта станоўчая навіна? Ну, не, што адмоўная, быццам бы, што у нас... Да? Так. А маглі сказаць... Атлусцення ў Беларусі, надвагі, і гэта далей. Это дрэнна, але маглі сказаць, глядзіце, як беларусы добра харчуюцца. Да, вот. Так што бярыце на заметку. Ну, давайте паглядзім, як у нас сітуацыя з голадам. Конечно, выбачаемся за этот кавалак махровой пропаганды, але тым не менш. Белорусы до конца осознают, что имеют? Рядовой белорус – это совершенно непуганный человек. Его государство накрыло куполом заботы и социальных гарантий. Вот в Беларуси умереть от голода практически невозможно. Так и надо. Надо. 100% надо. Везде, по всей планете. Но тогда капитализму настанет конец. А что больше всего не замечают? Самое важное – социальные гарантии. Беларусь – это социальное государство. Оно создано для человека, оно не создано для политической элиты. И система работает, она сама себя обновляет. Давайте назовем правильно. 32 года. Режим работы. В слове режим нет негативных коннотаций. Все, что работает системно, работает в определенном режиме. Если нет режима работы, это механизм идет в разнос. Слухай, я вот думаю, что паміраюць ад голаду якраз у краінах, дзе няма капіталізму. Нешта его вот все зблыталася ў галаве. Это, як бы сказаць... Эксперта, да? Ну, зрэшты, мне здаецца, гэты эксперт, там ёсць яшчэ некалькі кавалкаў, мне патрапілася ягоных інсінуацый на тэму. Ён не з Беларусі, то бок ён нейкі прышлы, напэўна, з Расіі, судзячы па акцэнце. І вось як ён упэўнена разважае пра сацыяльную дзяржаву, пра гаранты, у чым сацыяльныя гаранты? Ты ў Беларусі не памрэш з голаду. Як бы я зразумеў з гэтага відэа вось прыкладна вось гэта. Ну, я б сказал, что стандартики, конечно, социальные як бы уже снижаются. Снижаются у Беларуси. Раней как-то не было такого вот прям вот прям такого там люди там и то, и сё, як бы. Слухай, это. Я чуў, не ведаю, апошнюю, напэўна, інфармацыю про то, як люди паміралі з голаду у наших шыротах. Я не беру там краіны Афрыкі, там Азии и так далее, такие самые слабо развитые. Ну, это, напэўна, галадамор ва Украине. Які зладзілі так. Таварыш из Москвы, мяркуючы па ўсім. Вось тады паміралі з голаду. Ну, блокада, там, Ленинград, ну, вядома, вайна, там, другая сусветная. Але, ну, каб паміраць з голаду, як бы, у Европе ў 21 стагоддзі, сур'ёзна? Ну вот яны лічаць, что это нагода для году. Это вот плюс социальной державы. Вы не помрете с голоду. Теперь живите с гэтым богато. А мы поедем. Бывайте здоровы. Добро. Ведаеш, што мне падабаецца? Калі нашу працу, Алексей, робяць нават ужо і за нас. Пайшлі ў народ развенчаць ліміта ў тыктоку. Вот чым мы займаемся? Паказваем вам відэа і пасля абмяркоўваем. Ёсць такі жанр, дзе таксама адзін чалавек запісаў відэа, а іншы чалавек глядзіць яго і... Ну давайте, Паша, не тамі. Тут атрымалася так, што это якраз відэа пра тое, як добра жыць у Беларусі. Вот у нас такі кавалак, як добра жыць у Беларусі. У прайм эры, як моладзь кажа, цяпер знаходзіцца Беларусь, Мінск, да, там все вот настолькі ачысцілася. І вот некі блогер Алексей
нам таксама запісаў пра гэта відэа, а іншы блогер запісаў нам відэа пра гэта відэа. І вот у нас постметамадэрнізм у адным. І яшчэ мы будзем глядзець на гэта ўсё. Так. Ну давайте. І вы будете глядзець на гэта ўсё. Ура! Если так покумекать, Ну давай, покумекаем. мы, белорусы, пожалуй, так хорошо еще никогда не жили. Ну вот если честно. Если честно, то мне кажется, что ты... А если кумекать, то давай, продолжай. Посмотрите, батька Лукашенко с нами уже более 30 лет. Да-да, 32 года уже сидит. Но что изменилось? А ну-ка, ну-ка. Как по мне, 2020 год. Многое изменилось. В любой стране есть предатели. Их задача такая. Они прислуживают вражинам. И в 2020 году мы избавились от этой нечисти. Алёша, я тебе напомню, то, что ты называешь нечистью, это большая часть белорусов, которые в тот момент, в 2020 году, были против Лукашенко. А вот как раз-то те оставшиеся 20%, которые проголосовали за него, та порода людей, которая есть, как ты правильно говоришь, в каждом государстве. Прикорытники, которые прислуживают власти. И ты, судя по всему, один из них. У нас сейчас люди работают во благо нашей страны. Мы стали быстрее развиваться, лучше работать. Я вот так думаю. А я думаю, Алёша, что сразу видно, что ты хлопец с завода, что ты вообще не шаришь в том, что говоришь. Давай сейчас по существу и по фактам. Александр Григорьевич, как ты сказал, больше 30 лет у власти. В 1994 году, когда он стал президентом, население Беларуси было 10,2 миллиона человек. По состоянию на 1 января 2026 года в Беларуси проживает 9 миллионов 56 тысяч человек. Минус 1 187 000 или минус 12% населения за все время правления Григорьевича. Как тебе? Он любит кичить о том, что сохранил белорусскую деревню. Давай посмотрим. В 1994 году сельское население составляло 3,3 миллиона человек. На сегодняшний день 1 900 000. Минус 1 400 000. При этом население городов увеличилось за это время всего лишь на 200 000. А что же там с экономикой за 32 года? Давай-ка это сравним с соседними государствами. Номинальный ВВП на душу населения в 2025 году был примерно 10,3 тысячи долларов на человека. В то время как в загнивающей Польше 28 тысяч. А в этой Литве, на коленях стоящей, 33 тысячи на душу населения. Соответственно, разница в 2,8 и в 3,2 раза. Поэтому, Алёша, когда ты пишешь о том, что жить стало лучше, я тебе скажу, дорогой мой друг, в тех странах, в которых жизнь становится лучше, людей силой в колхозы на работу не отправляют. Милиционеры с пожарниками на комбайнах там не ездят. Когда я своему приятелю из Германии сказал, что в Беларуси люди ходят месяц на завод, чтобы получить там 250-300 долларов зарплату, он смотрел на меня вот с такими вот глазами и не понимал, чуя или говорю правду. А когда я сказал, что это правда, он смеялся, потому что немцу этого не понять. Ну, а нам-то зразумела. А вот блогер Алексею в капелюши в брылі не зразумела. Я шчыра спачатку падумаў, што гэта адзін той же чалавек. Вот в сэнсе. Ну ведаеш, калі типа ён такі что это скетч, раз. что это, а потом подумал, что может это браты некі. Ну короче, Каін і Авель. Грамадзянская вайна. Але ну по факце, ведаеш, пры гэтым я магу сказаць, гэтаму Алексею добра, што ён вось там пры карыце прысмактаўся, і яму гэта дзяржава дала ўсё, таму яны іх хваляць. А людзі, якія хочуць самі нешта зрабіць, хочуць самі стварыць сваё, ім толькі перашкаджаюць. Ну, за што ў 20-м, уласна кажучы, і выходзілі. За будучыню, за нейкую. Ну, можаце, конечно, сябры паспрачацца ці з адным спікерам, вось папярэдньо відзе, ці з іншым. А ці з намі, можа быць, нават. Ну, мы-то так.
Так, да. Вось, а можете і з намі валяйце. Вось, але вот такія там меркаванні на вагах. Вот в Беларусі стала лепш, і ад вражын мы пазбавіліся. Ну так, але бачыш, Вот. І гэта вось где лепш? Где это лепш? Это с нами в одной краине? Хотел бы я жить в той Беларуси, там в комментариях пишут, якую. Вот так вот рекламуюць заўсёды, ведаеш, по тэлевізіі, вот это Беларусь тэлевізія, это заўсёды была нейкая краіна мары, Аліса у краіне чараў. Ладно, давай рухаться далей. Давай. Ну, а далей у нас рубрика «Советы, парады ад тых, хто з'ехаў за мяжу беларусам, якія засталіся». Я не ведаю, ты так заінтрыгаваў. Я просто дагледзеў гэтае відэа, якое мы зараз паглядзім. Кепска да гэтага ставіцца, ці добра, ведаеш? Я думаю, што добра, таму што, ведаеш, вялікае, яно бачыцца на адлегласць. Да? Можна вельмі доўга разважаць пра тое, што беларусы, якія выехалі, яны вот не ведаюць, як там жывецца ў Беларусі, якія вайбы там, добра там ці дрэнна, да, што там з заробкамі, што там, можа быць, ужо веладарожкі паклалі паўсюль там, вот, азеленілі Мінск ужо, можа быць, да, вот, трэцюю галінку метро дабудавалі там, і гэтак далей, і гэтак далей, можа, ужо в Брэсце метро, я не ведаю, нас, а мы тут не ведаем тут такія, вот, да, але таксама вось з гэтай перспектывы нешта бачыцца іншае. Ну, ось давайте паслухаем беларуску з Бельгіі. А як ты думаеш, як я зразумеў, што яна беларуска? Як з Бельгіі, то это яна сама кажа. Может, яна размаўляе па-беларуску? Правильно, Алексей. Вось, давай слухаць. Багата беларусаў жаляцца ў каментарах, што панаехалі расіяне у Мінск, якія гэты Мінск ім пазасіралі, везде акуркаў панакідалі. Беларусы жаляцца, што нічога зрабіць не могуць, дык могуць. Зараз я скажу, што пераходзьце на мову, каб кожны гэты панаехаўшы ведаў, што яму тут прыйдзецца трошкі свой мазжычок паднапрагчы, каб ён шукаў не где паужинаць, а дзе павячэраць, каб ён вучыў мову беларускую. Наш гэты панаехаўшы патрыот. Яны так і мову павучаць, размаўляць будуць, і вы выучыцеся. У нас гэта мова, яна у нас на падкорцы. Разумееце? Я не вучу тут у Бельгіі беларускую, я не размаўляла ею у Беларусі. Мне багата тут мов, я не вучу яе спецыяльна, але калі я нейкае слово не ведаю, я гляжу у пераводчыку, таксама гляжу яго адразу на трох, калі я гэта слово не ведаю. Вы баіцеся гэтай трасяначкі, чаго вы баіцеся, што нейкае лайно скажа, што ваша мова калхозная, да пашло на ўсраку, гэта лайно. Размаўляйце на трасянкі. Рабіце так, каб гэта лайно пакупала не білецік, а квіток, вывучала мову суседзей. Разумееце, во што трэба рабіць? Ну вот глядзі, конечно, ёсць пытанне да беларускі, якая перайшла на беларускую мову толькі калі пераехала ў Бельгію. Ну, акурат такі багата людзей так робяць. Калі пераязджаюць кудысьці, то пераходзяць. Сэнс у тым, што калі ты пераязджаеш, ты хочаш застацца сабой, захаваць сваю ідэнтычнасць. Вядома. Не па-французску там размаўляць у Бельгіі, ці па-нямецку. Там на ўсіх, на розных мовах там размаўляюць, да, ось, але на сваёй беларускай мове. І такім чынам ты кажаш усім навокал, што ты беларус, ці беларуска. Уявіць сітуацыю, заходзіць гэта блогерка ў краму бельгійскую, і па-беларуску просіць, не ведаю, бутэльку вады. А ёй прадавачка па-украінску адказвае: калі ласка, вот вам. Будь ласка. Ну, будь ласка, вось вам бутэлечка вады. Все, я думаю, будзе добра у гэтых людзей. Галоўнае гэта пачаць размаўляць, а далей агульная мова знойдзецца. Але вось што адбываецца у Беларусі? Прыязджаюць расіяне, а ўсе навокал размаўляюць па-руску. Так расіяне такія, ну так мы дома. І паводзіць мы будзем адпаведна сябе як дома. А як яны дома сябе паводзіць, мы ўсе добра ведаем. Хаця кажуць, што
нема вот гэта такой нацыянальнай прыкметы, ёсць просто дрэнныя людзі у кожнай нацыі добрыя, але пэўныя стэрэатыпы-то замацаваліся за пэўнымі нацыямі. Сфармулюем гэта так. І па паводзінах на дарогах, і, ведаеце, вот смецце, всякае рознае, акуркі, недапалкі, як кажа гэтая жанчына. І сапраўды, мне здаецца, што калі б расіяне прыязджалі ў Беларусь, чулі там беларускую мову, гэтага адчування, што яны дома у іх бы не было. Ну, гэта ведаеш, ужо спрадвечная такая завядзёнка і думка, што калі б жыць без беларускай мовы ў Беларусі было б немагчыма, усе беларусы размаўлялі па-беларуску. Усе б там турысты спрабавалі б хаця пару словаў сказаць, паразумецца і гэтак далей. Але спадзяюся, што не будзе такой сітуацыі, калі прям немагчыма будзе без беларускай мовы. Все-таки будзе некая свабода. Ты ж памятаеш, калі б я стал прэзідэнтам, я все дазволю. Так, але маючы на ўвазе, што па-беларуску там... Але калі 80% пачнуць размаўляць па-беларуску... адміністрацыйных, не веду, жыллёвых, іншых адукацыйных рэчаў, так, навуковых. Все гэта было па-беларуску, то, ну, прабачце. Все б ведалі, выдатныя, і размаўлялі б. І тады б іншыя сферы жыццядзейнасці яны падцягнуліся. Мне здаецца, ведаеш, з каго трэба пачынаць, як звычайна? Не, сябры. Не, так гэта не працуе. Базу пра моўнае пытанне выдае Маргарыта Ляўчук, наша беларуская оперная спявачка, якая цяпер жыве ва ўкраіне, у Харкаве і гадуе дзіця. І давайте паслухаем. Як яна яго гадуе. Да. Мой сын украинец, и он не разумеет российскую мову. Как я буду размовлять у сосочку, потому что у меня нема микрофона. Вот такие блоги. Однойче его спытали, а как разговаривает обезьянка? Сын ничего не отказал, потому что я не размовляю по-русски. И это наша с мужем принциповая позиция. Коли он захочет выучить российскую мову, ставшую дорослым, то для его это будет вывучение замежной мовы. Чему для нас важно, как сынок размовлял на белорусской и украинской? Потому что он сын украинца и белорусской, и наша родная мова не русская. И коли вы спытаете, чему Беларусь тады больше размаўляе па-руску, то я вам распавяду. Амаль 70 гадоў Беларусь знаходзілася пад акупацыяй Савецкага Саюза. Пасля распаду СССР Беларусь стала незалежнай, але да ўлады прыйшоў Лукашенко. І ён зрабіў усё, каб працягваць ісці шляхам савецкай убогай спадчыны, знішчаючы сапраўдную беларускую культуру і самабытнасць. Ён захвочваў памяць пра савецкі перыяд, нават Сталіна не лічыў ворагам народа, які, як мы ўсе ведаем, знішчыў мільёны людзей. Лукашенко і зараз робіць усё, каб не даць роднай Беларусі адчуць сябе незалежнай краінай без рускага духу. Беларускамоўныя беларусы пераследуюцца і знаходзяцца пад пастаянным назіраннем з боку сілавікоў. Тыя, хто сёння жыве ў Беларусі і размаўляе на роднай мове, сапраўдныя героі. І я, і мой муж, і маё дзіця будзем рабіць усё, каб гісторыя краіны, якая па-ранейшаму знаходзіцца пад акупацыяй двух дыктатараў, працягвалася. І пачатак гэтай гісторыі – гэта прыгожая матчына мова. Беларуская. Прабачце, калі вам 30 гадоў таму пра гэта казаў Зянон Пазняк, вы смяяліся. А калі зараз пра гэта гаворыць Маргарыта Ляўчук, все зараз будзем следаваць ейнаму прыкладу? Ну, мне было 10-30 гадоў таму. Не, гэта выдатна, што яна зараз выдае базу, ну просто пра гэтую базу казалі ўжо, ну, я кажу, 30 гадоў таму. Але от я іншую думку хочу выхапіць. Але ўсім было комфортна размаўляць па-расейску, у тым ліку Маргарыце Ляўчук. Да, але ў такіх умовах, якія цяпер у Беларусі, ну не так-то проста пачаць размаўляць па-беларуску. Ты сапраўды ва ўладзе стэрэатыпаў і, ну, боязі патэнцыйнай, да, што ты застанешся на збочыне. Да, будзеш ізгоем нейкім якім-небудзь, да. Вось, то бок добра, конечно, ходзячы па Бельгіі казаць, размаўляйце па-беларуску, сябры, класна, але от ацэнка Марго, мне здаецца, яна больш адпавядае рэчаіснасці, што тыя, хто цяпер размаўляюць па-беларуску ў Беларусі, гэта рэальна, гэта цяперашнія героі, гэта нашы людзі, павукі і супермены. І хто там яшчэ жалезныя людзі. Да. Але можна яшчэ адну ремарачку дачынень да Маргарыты Ляўчук. Пры ўсёй павазе, Маргарыта, пераймянуйся у тык-току, таму што да гэтага часу, выпускаючы такія відосы, ты называешься Маргарита Левчук.
Ну, сябры, хочу сказаць, што ідуць працэсы. Як бы... Другі сезон? Гэта не той канал. Добра. Да, ёсць такі серыял «Працэсы», але працэсы ідуць паўсюль, яны ідуць у Беларусі зноў жа. О, ідуць, яны ідуць, бродзяць. Вось, але ёсць і іншыя, неспадзяваны. Да? І вот я казаў, што ну, вот ёсць розныя расіяне, там, да, давайте паглядзім на расіянку, якая робіць свядома іншы выбор, абсолютно. І такое, сябры, здараецца. Return to innocence. Я стану белорусочкой. Меняю пашпарт на блакитный. Частка 1. Зараз будет такая предыстория, чему я увогуле вырашила атрымаць беларускае грамадзянства. Праз некалькі месяцаў мне исполнится 20 год. И трэба будзе атрымліваць новый пашпарт. Конечно, можно поехать в Россию и атрымліваць новый пашпарт там, але зразумела, што менавіта Беларусь стала моим домом. Шчыра вам скажу, мне страшно, блин, менять грамадзянство. Але за годы жыцця тут я столькі разоў чула. Женя, ты больш беларусачка, чым некаторыя беларусы. І, конечно, я не прэтэндую на нацыянальны культурны код. Гэта было больш так. Падкрэсліць проста, што я добра ведаю мову. І ўсё ж гэта значна паўплывала на мяне. І цяпер з упэўненасцю магу сказаць, што хутка... Што нас... Ну тут все абрываецца. Дарэчы, другой часткі я не знайшоў. Няма. Што. Да. Але спадзяюся, што это быў не тлусты байт, а чыстая правда. І дзяўчына, трэба сказаць, размаўляе па-беларуску вельмі добра. І ў каментарах пішуць, што дзіўна чуць ад яе, што яна не беларуска, таму што яна не проста валодае беларускай мовай, ну вот як замежнік, які вывучыў беларускую. Яна рэальна правільна, добра, інтануючы акцэнт, яна размаўляе па-беларуску. Гэта вау. Збываюць же такія расіяне. Ну, один на 140 мільёнаў, адна. Не, ёсць багата прыкладаў, калі грамадзяне Расіі, этнічныя беларусы пераходзяць і размаўляюць у штодзённым жыцці ў Беларусі. Я ведаю багата такіх людзей. Але я хацеў сказаць пра фарматы гэтых відэа, калі чалавек, это ж быццам бы робіць і на фоне вось гаворыць важныя рэчы. Да, а яна яшчэ апранаецца. Это TikTok, дружа, тут так здымаюць. А ведаеш, колькі відосаў вот жанчыны наносят мейкап і распавядаюць, звычайна, конечно, пра перапіскі са сваімі былымі, але... Я не магу, мне не хапае трывання гэта ўсё выглядзець. Сябры, на гэтым заканчиваем сёння на гэтай мажорнай ноце і на гэтым станоўчым відэа гэта была праграма TikTok бла-бла-шоу, якім Алексей Сапрыкін шукалі з вами, прынамсі сёння, пазітыў, нешта добрае, летняе і вечнае у беларускім TikToku. Неўзабаве пабачымся, сябры. Пакуль.